З увагай і клопатам да кожнага дзіцяці старшыня праўлення Нацыянальнага банка Беларусі Роман Галоўченко, кіраўнік вобласці Александр Суботин і старшыня гарвыканкама Алексей Герояў павянчавалі з навагоднімі святамі выхаванцаў дзіцячага дома горада Віцебска. У госці да хлопчыкаў і дзяўчынак завіталі з падарункамі ў рамках рэспубліканскай дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці». Прэзентавалі сертыфікаты на ўмацаванне матэрыяльна-тэхнічнай базы. Разам з дзецьмі дарослыя акунуліся ў атмасферу казкі і чараўніцтва. Карагод каля ёлкі, сустрэча з Дедом Морозом і Снягуркай, усмешкі і навагоднія пажаданні. С Новым годом поздравляем! Пусть счастливый будет год. Пусть удачу, мир и счастье вам рассадка принесет. Я не первый раз уже в такой акции принимаю участие. И радует, что всегда интересуюсь судьбой воспитанников, куда они уходят потом, кем они становятся. Очень много таких ярких примеров, когда дети, которые воспитываются в таких специализированных учреждениях, достигают больших успехов в работе, в учебе. Это очень радует. Но и, конечно, все равно мы должны делать как можно больше для того, чтобы детей, которые воспитываются вне своих семей, было меньше. Это целый комплекс мероприятий, которые должно проводить государство. Сёння ў дзіцячым доме Віцебска жывуць і выхоўваюцца 90 хлопчыкаў і дзяўчынак. Галоўнае жаданне кожнага з іх – сям'я, напоўненая цяплом і любоўю. Запаветныя мары збываюцца. За мінулы год больш за паўсотні дзяцей трапілі ў прыёмныя і апякунскія сем'і, вярнуліся да сваіх родных бацькоў або знайшлі новых. У рамках рэспубліканскай дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці» сотні людзей далучаюцца да добрай справы, становяцца памочнікамі Деда Мороза і дапамагаюць ажыццявіць навагоднія жаданні маленькіх беларусаў.